Айрис и Джим будут у отъезде. Откуль ты ведаешь? Гей, Джим, ты за Айрис едешь на выходные? Откуль ты ведаешь? Не смей, чуешь? Не смей сумніватися во мне. Карацей, зладзім вечеринку у тебе дома. Кор, не хочу тебе засмучать, але у нас нема сяброў. Зараз може і нема, але мы іх знойдзем, зладзіўшы найкруцейшую вечеринку. Не знойдзем. Ад таго, што мы паклічам людзей, якім не падабаемся, на нашу лузерскую вечеринку, сітуацыя не выправіцца. І наогул, мой дом занадта малы, каб зваць туды кучу народу. Ну, поздно бедовать. Я уже всех запросила. Ты идешь туды? Ну, мой заскочу, можливо. Калі там алкашка будзе. Что? Мне плевать. У меня есть хлопец будучыні, памятаешь? Пофиг мне на Итана. Ага, я, конечно, ганаруся тым, што ты хаця б прытвараешся, што ведаеш сабе цану, але ўжо позна адступаць. Калі ідзе Ітан, значыць і ўся школа ідзе. Ідзеш нам знайсці столькі выпіўкі? Ды ладно, хтось з тваіх сяброў-прышэльцаў павінен быць старэйшым за 21. Ну не, ні за што і ніколі. Няма выпіўкі, няма Ітана. Памятай, я ж сказала, мне плеваць, што Ітан... Окей, добра. Хтосьці ранавата. Крутыя людзі рана не прыходзяць. Забі. Дык гэта, напэўна, Джонатан з выпіўкай. Я прывёў сяброў. Спадзяюся, гэта норм. Стойце! Не! Гэта не вечерынка прышэльцаў. Надзеньце чалавечыя касцюмы назад! Чорт! Так, не парся. Зараз парашаем. Поверить не могу, что мне никто не сказал про костюмы. Я ж королева костюмированных вечеринок. Хопить ныть. Можа, хоть ты растлумачыш. Ваш род на гэтай планете ўжо 200 тысяч гадоў, і дагэтуль не адправілі чалавека далей за уласны спадарожнік? Мяне гэтая штука не прэ, але калі вам у кайф, частуйцеся. Гэй, а у вас выпадкова вадзіца не знойдзецца? Ох, блин, да я у сліны нажаруся. Добра, мы справімся. Трэба проста быць напагатове. Тут ёсць прышэлец, які спрабаваў аднойчы з'есці Ітана. Ты гэта пра сябе? Што? О, не. Адна з турыстаў, што заходзіла ў кафе. Зноў за сваё. Ночка будзе доўгай, і мне спатрэбіцца твая дапамога. Ты што робіш? Не ведаю. Нейкая пухлая штуковіна дала мне гэта і сказала закапаць у вочы. І ты закапала. Гэта ж вечарынка. Пайду тусіць. Пячэ крыху, але нармальна. Гэй, Джуді. Ага, як жа пячэ? Дзе Меліса? Мы рассталіся. О, пачуваю. Не варта. Заўтра зноў сыдземся. Але важна тое, што сёння я цалкам вольны. Зараз вярнуся. Отпусти мяне! Табе пора завязаць з гэтым. Мы не ядзім людзей на гэтай планеце. Часам нам вельмі хочацца. Часам нават марым пра гэта. Часам нам так хочацца зжэрці іх, што мы прыдумляем адгаворкі накшталт. Эй, можа ніхто не заўважыць, калі Ітан знікне. Хай нават думаць аб Ітане ўжо не варта, бо мы ведаем, з кім звяжам сваё жыццё. І гэты хлопец куды гарачэй, куды мілей, круцей і з крутой павязкай. Аб чым гэта я? Дакладна. Вы снова вось у чым. Жадаеш тут застацца? Не еш землян. Ах, ды ёб твою, гэтага еш. Мне ўсё адно. Ведаеш, што б табе спадабалася? Пінбол. Трэба схадзіць пагуляць. Там олдскульная гульнявая зала адкрылася на галоўнай вуліцы. Бач, дзе тут знайсці аўса? Бадай, што ёсць крыху на кухні. А што? Выдатна. За мной, Мэрыголд. Стой, ты не можаш проста... Блядь. Прабач, не важна. Нішто не важна. Думаю, сэнс у гэтым... Што за крутая штука, га? Вунь той хлопец зрабіў. Так. Ау. Ого. Не-не-не. Стой, не.
Не. Дай угадаю. Хтось дав тобі кроплі Андромеда Дропс, і тепер ти не можеш перестати думати об усіляких дробних організмах, які живуть у тобі. Маё тело гэта планета. Так, милая. Але што ўсе гэтыя арганізмы кажуць табе? Яны хочуць, каб ты ведала, што? Ты справішся, Коры! Мы верым у тебе, Коры! Працягвай насычаць нас! Яны мяне любяць, милая, вядома, любяць. Яны паразіты, і ты ім патрэбная, каб жыць. Воу, не. Прабач, Джуді, гэта ты? Так, вітаю. Мы знаёмыя? Не, я цябе ведаю, бо ты моя зводная сястра. Я твоя хто? Я узгадавана на караблі пакаленняў. Так што, тэхнічна, я ўпершыню ступіў на планету. Але я правёў тысячы сімуляцый, таму я ўжо цалкам асвоіўся. Правда, вечарынку наведваю ўпершыню. Так, пачакай. У нас з табой агульны бацька? Ага. Ён павінен быў вярнуцца на наш каўчэг пасля майго нараджэння, але... так і не з'явіўся. Так, гучыць знаёма. А яшчэ сваякі ў нас ёсць? Жартуеш ці што? А то, гэтак палова вечарынкі мае з намі роднасць. Татка пастаянна па часе скача. Так што ўсё гэта дзіка заблытана і тлумачыць няма ніякага сэнсу. Але прыкладна праз 200 пакаленняў татава ДНК будзе ў палове жывых арганізмаў галактыкі. Добра. Я дуду. Я попросила. Прабачце, яна ўсе нашыя споры ўдыхнула. Ты хто яе пазваў? Калі ласка, не лезь да нас. Ведаць не хачу, што тут адбываецца. Даруйце. Добра, хопіць з мяне. Закрый вочы, засяродься на сваім цэнтры. Уяві, што твой цэнтр знаходзіцца звонку. Гэта наогул не твой цэнтр, а капялюш. Дзе гэты капялюш? Цяпер ідзі да ціхамірнай ракі і кінь капялюш у ваду. А цяпер нырні за гэтым капелюшом, мілка. Не, ты тонеш. Але я ўмею плаваць. Які жаль, тонеш. Вау, круто, правда? Трэба выгнаць усіх адсюль зараз жа. Джуді! Господі Ісусе. Космос усяго толькі ў 100 кіламетрах ад зямлі. Ці ведаў гэта? Бліжэйшым Філадельфія. А колькі там было людзей? Наогул? 562. Усё. За 200 000 гадоў. Што з вамі не так? Вось, адсыпайся. Гэты вырадак сабраў групу дзяцей і вучыў гуляць у баскетбол. А для іх нават лігі не знайшлося. Гэта копы? Божа, спадзяюся, гэта не мой бацька. Стоп, копы прыехалі? Гэта не добра. Мне пора. Дрейвен, пайшлі. Няма часу шукаць твае напульснікі. Эй, Джой, можна на твоей машине? Яна поўная, зразумеў, поўная, так. Эй, Пітер, можна мне? Поўная, едзьце. Не, ты не хочаш мяне падвесці, а хочаш, але табе не па дарозе. Крымзон, высадзі мяне ў бабулі. Убачымся, Джуді, круто было. Ты пофіг. Хутчэй бяжым. Усё яшчэ тут. Гэта заслуговыя пяцюні. Зямля ўсё яшчэ на месцы. Вось і малайчына, Джуді.